А лезь в казку Кірмаш. Рана раненька ў бары прачынаюцца звяры. Праціраюць вочы птушкі, пчолы, камары і мушкі. Сёння ж рана, як ніколі, ажыло ўсё наваколле. Толькі выбліснуў прамень, затрубіў рог алень. На кірмаш пара, сябры, стала весела ў бары. Пчолкі першыя ўзляцелі, не праспаў ніхто нядзелі. Светлячкі ім адказалі: «Што вы, мы зусім не спалі, толькі зараз на зары патушылі ліхтары». Апусціліся з гары макам дробным камары. На спіне стары бабёр цэлы пук лазы прыпёр. Расцягнуў павук мішхой шоўку белага сувой. Прыскакала і вавёрка на галінках тонкіх вёртка, паразвешвала грыбы: «Выбірай сабе любы». І арэхаў мае процьма, хто з зубамі, падыходзьце. Шмат абновак, шмат ласункаў на пяньках, сталах, у сумках, пад лісткамі, у карзіне. Быў у сталічным магазине. Ці не час пачаць кірмаш? Пляснуў лапкамі мураш, толькі гэтак аб'явіў, шчодры бор загаманіў. Больш за ўсіх трашчыць сарока на ялінцы невысокай, угаворвае шпакоў: «Зважце сушаных жукоў». Дзяцел шышачку нясе: «Падлятайце па чарзе, не рабіце тарарама, будзе ўсім па кілаграму». Шумна, весела ў бары, не заплачуць і бабры. Забіяка ў адзень павітаўся: «Добры дзень, я лазу бабер куплю, за лазінку па рублю, тры лазінкі на карзінкі». «Толькі тры? Яшчэ бяры, не скупыя мы бабры». Разышоўся ж заяц шарак. «Воўк, капусты дам за дах». Ды за ваўчы зуб. «Дзе, скажы, купіць кажух?» Заяц сумеўся. «Дзядзька Федзя, запытайцеся ў мядзведзя». Не спалохаўся, здаецца, але больш не задаецца. Ля дубовай калоды пчолкі дзве гандлююць мёдам. Распіхаўшы мурашоў, сам мядзведзь сюды прыйшоў. Мёд убачыў і зароў. «Забіраю всю калоду». «Не». Чарга гудзе. Не згодны. Рог пчаліны наляцеў, стане дзеці у хвасце. Зверадняты дужа рады, у бары кірмаш багаты. Прапануе вожык ножык, кумкі ліскі, кубкі міскі, барсукі, брусніц кулькі, жураўліха, журавіны, а малінаўка, маліны, што прынеслі, прадалі, што хацелі, набылі. Казку гэту, малышы, мы знайшлі на кірмашы.